першага красавіка! Салют усім! Сёння самы вясёлы дзень года! І я такі вясёлы розыгрыш прыдумаў! Зараз праверу, як ён спрацуе! Ля-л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 я. Ля-ля-ля-ля-ля. Алло, слухаю вас. Спадар Дабрадзей, Так, ён самы. прывітанне, шаноўны. Мы знайшлі ваш ключ ад чароўнага куфэрка. Чакаем вас на вуліцы. Ой, голова моя садовая, ключик от куферочка скубил. Ой, дякую, дороженькая, я зараз. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Ой, ключик висит, як і висел. Нічого не разумею. Ой, покладемо його сюди ось так. Паспрабую яшчэ раз так. О, так. Слухаю вас. Дядуля Дабрадзей, а вы падарунак на паліцы знайшлі? Ой, подаруночок, ой, як приємно. Зараз ми поглядім. А хто ж это мне його прислав сюди? Зараз поглядім. Атрымалася, дядуля Дабрадзей паверыў. Поглядім. Так. О, пусто. Ой, нічого собі. Я забыўся. Сёння ж першага красавіка. Усе жартуюць. Дзень смеху. І я ведаю, хто з мяне жартуе. Я здагадваюся. Зараз. Так. Алло, Топа. Алло, Топа слухае? Топачка, бяжы хутчэй сюды. Сюрпрыз для цябе тут ёсць. Ух ты! Сюрприз! Ха-ха! Бягу! О! А пакуль малы жартаўнік бегчы будзе, я і яму нейкі жарт прыдумаю. А вы, даражэнькія, пакуль паглядзіце мультфільм. Куфэрак чароўны, зрабі нам ласку, аднясі дзетак у казку. Ну, куфар чароўны, ад цябе такога не чакаў. І ты ў дзень смеху жартуеш. Навагодні мультфільм нам дэманструеш. Ой, куфар ты мой. Дзе тут для мяне сюрприз, дядулечка Дабрадзей? Вы не бачылі? Добрый вечер, дядуля Мороз. Добрый вечер. Жартуеце. Я Топа. Ніколькі я не жартую. Вось, калі ласка, паглядзіце, шаноўны, вось. Ой! На самой справе! А як такое могло здарыцца? Пэўна, куфар наш жартуе. Сёння ж усе жартуюць. Куфар? Ага. А што за жартачкі? Так, куфар, вярні мне, калі ласка, мой звычайны выгляд. Чуеш? Не чуе. От нам бы яшчэ снягурку сюды. Дык было б не першага красавіка, а першага студзеня. Ой! А вось і я. Добрый вечер усім. Ой, а да наш што, Новы год вярнуўся? Снягурочка! І на нашу Яночку так падобная. Дядуля Дабрадзей, вы мяне не пазналі, я Яна. Ой, Здаецца, Янчык голас, а вось выгляд. А што выгляд? а вось паглядзі. Ой. Жарты чароўнага куфэрка працягваюцца. Эй, жартаўнік, вярні нам з Яночкай наш стары выгляд. А я не хочу. Я сабе новая, болей падабаюся. Ну, такая прыгажуня. Можна мне такой назаўсёды застацца, а? Куфэрачак, калі ласка.
Новий год у красавіку скончився. І я звичайним топом став. А я стала яшчэ больш прыгожай. Дзякуй табе, куфырача. Трэба адзначыць, што жарты чароўнага куфэрка былі самымі сёння незвычайнымі. Ага. Ой, топочка, а у тебя спинка белая. Гэта ўсім вядомы жарт. Я ў яго не веру. Паглядзіце, з маёй спінкай усё ў парадку. Вы чаго? А вось чаго! Першага красавіка раней называлі днём красавіцкай рыбы. Якой такой рыбы? У гэты дзень усе спрабавалі непрыкметна прычапіць на спіну знаёмага вось такую рыбку з паперы. И все казали, у вас усё спина белая. Вось, менавіта так. І чым больш розыгрышаў вы прыдумаеце ў гэты дзень, тым лепш. І ніхто на жарты не крыўдзіцца. Але я ўсё ж лічу, што жарты павінны быць добрымі, каб нікога не крыўдзіць. Вось правільна, Яночка. І запомніце, маленькія, смех не толькі настрой узнімае, але і здароўю дапамагае. Ну тады я буду жартаваць і весяліць вас кожны дзень. Дамовіліся. А зараз, даражэнькія мае жартаўнікі, час класціся спаць. Сёння мы ўбачым самыя вясёлыя сны. Самыя жартаўлівыя сны. Вочки закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Теплый день отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, волшебняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, волшебняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, волшебняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.